жа кумка маецца? Кума ў кумы пытаецца. І не пытайся лепш, кума. Цяпер жа ведаеш сама, што дзень пражыў, то і дзяку Богу. Не міла кумка нек нічога, нічога нек і не на ўме. Адказвае кума куме. Канчына свету, кажуць, блізка. Вось, кажуць, чула, можа, і ты. Радзіла чорта камуністка. Ёсць рогі, хвост і капыты. Ды як не чуць, я чула гэта. Расказвала мне цётка Тэкля. Казала, што за гэта лета чарцей было б тут, як у пекле. Але таго Бог не дапусціць. Ён кару на людзей напусціць. Тады народ увесь пагіне. Мо толькі аднаго пакіне. На свеце Бог ці двух, як Ноя. Каб здзецца кумка нас з табою. А дзе маліцца хіба мы? Каб Бог грахі нам адпусціў, каб кары к нам не дапусціў. Сказалі разам дзве кумы. Пайшлі ў царкву маліцца Богу. Таўкуці лбамі аб падлогу, аж лоб трашчыць, лупцуюць цёткі, баяцца згінуць без пары. А гэтым часам плеткары майструюць новыя ўжо плёткі, айцу святому заработкі.